Прывітанне, мои шаноўныя сябры. Магчыма, хтосьці будзе здзіўлены, але мы сёння таксама працягнем Cities Skylines 2. Аб навінах апошніх, канешне, вы даведаеце на страмах, пакуль што проста майце на ўвазе. У нас наперадзе вялікае будаўніцтва, бо мы на мінулым відэа толькі пачалі. Выдатна. Бачыце, мы сёння з музыкай будзем, бо я змяніў троху наладаў. Я вельмі спадзяюся на тое, што у гэтай музыцы нема аўтарскіх правоў, таму ўсё будзе добра. Так, на чым мы скончылі? Мы скончылі на тым, што нам трэба будзе выселіць гэтых хлопчыкоў адсюль, хлопчыкоў, дзяўчынаў, і ўсё такое. Пры гэтым галоўнае, самае галоўнае гэта выйсці на плюс. Бо зараз 3500 мінуса ідзе, пакуль што яно паніжаецца. 3400, бачыце, яно тут 500, тут 3400, неяк так. Вось, дзеля гэтага нам патрэбна, я так разумею, яшчэ больш прамысловасці дадаць, і таму вось зараз яны акурат такі будуць дзейнічаць. Так, давайте паглядзім, што мы можам зрабіць з вось гэтымі дамамі. То бок знайсці I love the rain. Ага, дзякуй, канешне, так. Менавіта гэта усе і любяць. Нам трэба знайсці паркі, нам трэба зрабіць нейкую зону. Не адчужэння, але ўсё ж такі трэба неяк ратаваць гэтых вось людзей, якія тут жывуць. Дзеля гэтага у нас яшчэ будуецца дом. Цікава, што вы забыліся на гэтай вуліцы? У нас весь горад стаіць у пробках. Цікава. Так, трэба пабудаваць дарогу, прабачце, канешне, але гэтак не робіцца. Так. І памятаеце, у нас даступныя нам былі кольцы. Потым. І вось сюды мы прывядзем, дзе нашы кольцы? 1500. Very large. Ну, я б не сказаў, што яна прям уже такое вялікае. Звычайнае кольцо, правда ж? Вось, і зараз мы аб'яднаем вось гэтую часціну. О, выдатна. Так, зараз мы дадамо тэрыторыі, так, вось гэтую тэрыторыю мы возьмем. Супер жытловую, і вось гэтае трэба будзе это ўсё адсяленне. Гэта што? Гэта у нас паліклініка, наколькі я памятаю. Усё гэта пад знос. Трэба будзе засадзіць дрэвы, парк, карацей, нешта будзе зрабіць. Добра, тут будаўніцтва жытла ўжо пайшло. Гэта таксама добра. Так, нешта там па электрычнасці у нас не хапае, так. Access to the outside world. Ну так, конечно. Гэта вельмі добра, што у нас є дзе продаж, 2500, добра. Мы зарабляем трошачкі на экспарце электраэнергіі, пакуль што. Прамысловасці ўсё яшчэ не хапае, слухайце. Патрабуюць прамысловасці, ну добра. Мне адзінае толькі не падабаецца, што у нас пакуль што немає магчымасці займацца іншай прамысловасцю, столькі гэтаю нізкаэфектыўнаю. Так, добра, пакуль людзі нашы адсяляюцца з гэтых вось раёнаў. Потым, калі што, гэтых таксама адселім. Так. Цікава, вось тут каля школы у нас няма жытловай зоны? Ёсць. Просто не хочуць збудаваць тут. Ну, не хочуць, дык не хочуць, што мне? Все, у нас патрабаў няма.
У нас, бачите, нават насельніцтва задаволенае. Супер. І 1400. Добра, мы патроху, але набліжаемся да плюса, да атрымання плюса, каб наша мястэчка выйшла на эканамічную эфектыўнасць нейкую. Добра. Усё, адсяліліся. Выдатна. І чаму вы тут стаіце? Вы што, на вугольную шахту ездзіце, ці што? Слухайце, ну пробкі гэта проста кашмар нейкі. Так, тут яны стаяць, тут яны стаяць. І што вы тут стаіце? Затое гэтая дарога стала пустая. Паглядзіце на гэта, што гэта такое? Яны проста стаяць тут і нікуды не варушацца. Так, чым вам дапамагчы зараз, чакай. Трэба больш, мне падаецца, аб'язных трасаў рабіць. Ой-ой-ой-ой, жыхары, што вы робіце? Так. У нас уже вялікая вёска, добра. Дарэчы, у нас ёсць 3 пункты, якія можам скарыстаць. Так, укладаемся ў дарогі. Мне не падабаецца, што яны стаяць у пробках. Так. Highways, large roads. Ну... паркоўкі. Давайте поглядим, что у нас есть по парках. Пожарные, полицейские. А у нас ничего пока что нема. Transportation. О, еще нема. Нам треба до парков дорасти. И до сягнення нейкие, но это потом будем разбираться с этим. Так. Нам трэба. Што мы тут можам зрабіць? Мы ідзем, дарэчы, Nuclear Power Plant, Coal Power Plant, геатэрмальна, о. Цікавіць нас геатэрмальна, так. Ведаеце? У ваду неплохо было б зрабіць госпіталь, краматорый. Краматорый, але спатрэбіцца, калі у нас будзе горад вялікі. Так. Рециклинг. Industrial waste. Это все не тое. Колледж. Сколько у нас жыве жыхароў? 1500 яшчэ рано на колледж. Давайте. Воду открыем. Ночь. Ночь у городе пришла. Усім, хто кладецца спаць, спокойного сну. Так, я б хотел побудовать все ж таки дорогу. Звычайную пакуль што. Толькі роўную, калі ласка. Ось приблизно такую. Ось сюди і... Як тут у нас скрыжаванне гэта? З трох дорогаў добра, ўсё добра. Спадзяюся, што добра. Давайте разглядим. Ну, такое звычайное. Единое только я возле пешеходные переходы. Я побудовал в студии. Так. Нехай себе. Что у нас тут з'явилось? У нас з'явилась индустрия специализованная, так? Угу. Так, добре.
Extractor Building ад нас патрабуецца. Зараз мы гэта зробім. Так, Ore Mining. Ого. Ого. Мы можем добываць нейкую руду. Так, это тут. Так, пакуль што ноч, я тут ложкаюся уначы. Так, а дзе можа быць руда? А у мяне руды няма. Гэта што за куб? Дзіўна. Так, добра, аб'язную зону мы зрабілі, каля што мы тут вуліцу яшчэ пабудуем, каб у нас можна было сяліцца. Назвалі-то, божа, вуліца Восень. Тун-тун-тун-тун-тун. Прикольно. А я нават не ведаю, што ў гэтай гульні можна найменні даваць вуліцам. Так, што у нас на конт? 560, добра. Мы патроху ідзем уверх. It's not been picked up fast enough and it's causing pollution. Нам трэба ўсё ж таки заняцца мусором. Так, што тут у нас з'явілася новае? Падтрымка дарогаў. Это то, что мы взяли. О, мы можем зараз ставить себе знаки, мы можем ставить себе зеленые посадки. Супер. Супер. Мы можем кіраваць сабе ўсё гэта накірунак, то бок мы можем менеджить карацей накірункі шляхоў. Прикольно. Дарэчы, новая дарога, заўважылі, якая яна папулярная. Колькі тут усяго. Ну, а чаму вы тут паркуецеся? Вось хто мне адкажа? You're back with Second Moon Radio, your second musical home from home. So settle back in your chair, pour yourself a glass and prepare for another. Цікаво, гэта сапраўды працуе як радыо. Tonight we are doing a musical tour of Italia. Land of Mars and... Не. Так не падыходзіць. 35, няхай будзе просто не так гучна. Ой, божух, ну все равно крычыць. Так лепш, не? Вось так, няхай сабе будзе добра, няхай сабе там барможа нешта і гэтак далей. Так, а як пераключыцца на дзень? Бо я ўжо наглядзеўся ў ноч. Мне хацелася паглядзець на дзень. Так. Water treatment бляха гэты. Plant. Што ён дае? Ён каштуе 60 000 на месяц. Мать моя жанчына. А, гэта ачысны завод. Вось яно што. Бачыце, ён 400 000 кубічных метраў можа перапрацаваць. Ага. Ну, гэта, канешне, добра, што ён так можа зрабіць, але... Так, Fire Station, то бок пажарныя брыгады. Потым неяк. Паліцэйскія брыгады ёсць таксама. 1500, слухайце, трэба не кагосьці будаваць. Паліцэйскіх, так. Ставім сюды. Добра. І што ў нас тут яшчэ паліцэйскіх мы пабудавалі? Я хацеў знайсці вось гэтая перапрацоўка смецця. Keeps us healthier and happier. A large area can store more garbage.
Карацей, гэта полігон для смецця. Гэта так. Халера не бачу. Давайте изменим нам на день. General, так. Графічна, геймплейна. Ось так. Добре, змінили на день. И где? Давайте вырашать, где. Подали от воды, мне подается, не? Цементар. Все равно мы будем будоваться каля воды. Ось так ісці. И, отповедно, место наше будет место расти ў гэты бок. То бок, давайте тут. Давайте тут. Ось нават тут, дзе дрэвы не растуць. Так. Добра, трэба забяспечыць яго дарогаю. Сервис, билдинг. Добра. Так, что это такое? Что это тянется у нас? Так. Все. Отчепися. Полігон на смітті. Так, треба зараз зайнятися дорогою. У нас тут звичайна дорога. Так, тому зараз ми забезпечимо себе ось гэтым. Так. А чому яна ніби... Где мы тут? Ось так. Усё, смецце ёсць. Смеццесховішча, полігон. Ёсць, так. Можем зараз займацца менавіта гэтым. Цікава, ці яны накіравалі машыны. Едуць? Едуць машыны, бачыце? О, а то я баяўся, што яны сюды не выйдуць. Выехалі. Выдатна. Усё, даволі далёка, але колькі нам абыходзіцца гэтая падтрымка? 4000. Каб вас усіх, а? Мы зноўку ў мінус паехалі. Мы зноўку паехалі ўніз па эканоміцы. Ну што ж, ад нас патрабуюць прамысловых месцаў больш. Давай. Цікава, конечно, правда, гэта вось прамысловае месца. Ну што, я спадзяюся, хутка ад цябе вывезут гэтае смецце, не? Мне не падабаецца, што ў нас пробкі. Усё ж такі пробкі. Дзе трафік? Дзе наш трафік? Мань, ось тут трошечки плюса было. І потым уніз усё пайшло. Так. Наплыв кампаністы, туристы. Пакуль што нічога няма з гэтага. Ой-ой-ой. Та добра ўсё зразумела. Падаткі.
Податки. Я поднес податки. А не, гэта пазыкі, вось гэта падаткі. Так, у нас 1700 жыве. А па плошчы мы атрымліваем 62 ад жыхароў і 115 тысяч ад, бачыце, по 10% ад прамысловасці. Давай 12%. Я спадзяюся, што гэта наблізіць наш эканамічны бум. Ну и тут что такое? И тут что такое? Расскажите мне, вось тут пусто, а тут яны стаяць, но... О, у сэнсе вам не хапае электрычнасці, гэта як? Так, па-першае, электрычнасці вы забяспечаныя. Пытанне толькі ў тым, чаму не хапае. Колькі у нас карыстаннем? У нас вытворчасць 11,6, а по... Что? Mod Classic Put Smile. Inhabited. New signature building available. Окей. Будем знаходзіць яго і будаваць. Так. Карацей, у нас вытворчасць электроэнергіі не панізілася, у нас ніжэйшая за патрэбу. Не экспартуем нічога. А толькі што я атрымліваў паведамленне, што мы экспартуем, у нас ёсць там энергія, якую можам прадаваць. Вось дык дзіва. Так, то бок адной вугальнай станцыі нам хапае усяго на 1700 чалавек. Ну як так, а? Як так? Так, тут не пабудуеш. Каля паліцейскага дому. Так, тут я б, конечно, вось тут дзе-небудзь пабудаваў бы. Тут стоит коммерцийное житло. Так. Давайте пока что сюда. Добро. Прикольно, с фонтаном. Все справы. Не хапае электроэнергіі. Так. Што ў такім выпадку трэба рабіць? Ставіць другую вугальную станцыю? Не хачу. Як, бляха, вось гэта грамадзіна не можа забяспечыць горад энергію? Вось хто мне распавядзе, як гэта атрымліваецца? Паглядзіце, яна ж магутная. Яна ж забружу ўсё паветра вакол. Як яна не можа выдаць хотя бы 20 мегаваттов. О, 20 мегаваттов. Чакай, а чаго ў такім выпадку залежыць, колькі яна выдае? Колькі ўвогуле максімальна тут? 20 мегаваттов. We have an overbalance of electricity signals. А ну поверніся. Ну, конечно, только что не хапало, а зараз ты уже кажешь, что тебе всего хапае. Глупство нейкае. Чаму пробки? Бо тут парковки. Парковка. И тут то есть самая парковка и 2 паса. Просто наращивается на месте. Алера Лазберы. Ездюки.
Гэта не пробкі, я не пра тое падумаў. Так, і тут таксама гэта не пробкі, гэта вось яны каля сваіх дамоў паркуюцца. Зразумела. Добра. Тут таксама, тут таксама. Цікава, вось, хто сюды прыязджае працаваць, яны не паркуюцца. Ці яны проста не маюць такой магчымасці па гэтай дарозе паркавацца. Unbearable. А дзе смог у цябе ўжо? Смогу-то нема. Так, што у нас? 1500. 1500. Давайте пакуль што мы выраўноўваем неяк нашыя рахункі. 1200. Мало пакуль што. Так. Ну давайте, хлопцы, ну трэба ж неякі, не ведаю. 1100, 1200. Мы сталі на адным месцы. Мы сталі на адным месцы, гэта азначае, што трэба нам будзе... Так, 37 з 37, ўсё, мы... магчыма, тут не хапала працаўнікоў. Вось, з-за таго, што ў нас смецце не вывозілася. Зараз у нас смецце вывозіцца. Нойс і ўсё такое, і таму ўсё больш-менш. Employees. Хто звольніў двоіх? Дарэчы, адукацыя. Адукацыя, так. Колькі пазіцыяў адкрытых нема. Так. Кол 20 тонн, 40 тысячаў на месяц. Боже мой, тут он. Все яшчэ ў мінус працуем, так? Дзе нашыя гэтыя, бляха? Продаж, во. Мы можем продавать. Продаем. То бок яно аўтаматычна прадае залішкі. Гэта добра. Так, калі так. Пытаннічка. Ведаеце, як нам вось гэтае абгуляць? Я б, дарэчы, змяніў гэту дарогу на больш шырокую, але ці будзе гэта магчыма ва ўмовах таго, што тут дамы стаяць ужо. Так. Нешта падобнае трэба рабіць. Вось тут таксама паркуецца. Дзіўна. Ну, як ёсць. Што ў нас тут дадалося? Тут у нас нічога не з'явілася новага, тут таксама і тут таксама ўсё. Forestry. Set of forestry areas to produce wood. Я так разумею, што калі мы пабудуем, ну давай паглядзім, што гэта такое. Слухайце, лесу хапае. Thick Digital. Патрабуюцца працаўнікі. То бок у нас забяспечанасць працоўнымі месцамі ідзе даволі моцна. Што ў нас тут? Нам бы, дарэчы, недзе здабываць гэты вугаль, ведаеце што? Каб знізіць нашыя выдаткі. Знізіць нашыя выдаткі вось на гэта. Дзе продаж? Тут няма продажы. А чаму? Relocate. Так, а продажы? Ён не ўлічвае тут продаж. Колькі мы прадаем гэтай электраэнергіі. Halted now at the city. We never know if you are going to get treatment or not. Не хапае медычнай дапамогі у нас? А ну-ка. Зразумела, так. Не, хапае, слухайце, усім. Ці я не так нешта разумею. Хапае? Ай, гэта проста прафесійная, бляха, скардзіцеля, неяк так можна назваць, правда ж? Так, ну што у нас тут?
and available for rent. Так. Компания. А, пока что никто не пришел сюда працаваць. Ну, нехай так. Гэта гатэль? Я правильно разумею, Кондес? Бо я не разумею, што такое Кондес, Каранден Кондес. Нехай, магчыма, хутчэй за ўсё гатэль, бо ёсць 29 рэзідэнтаў, а працуюць тут 125 чалавек. Дзіўна. 125 чалавек на гатэлі працаваць, гэта, канешне, ух. Што у нас па росту? Добра, ідзе рост. Рост ідзе. Нарэшце мы ў плюс пайшлі. Нарэшце. Няхай сабе і маленечкі, але ўсё ж такі ў плюс. Добра. Добра. Так, я лічу, што нам трэба паскарацца. Нам трэба паскарацца, каб атрымаць больш насельніцтва і атрымаць больш грошай. Так, добра. Паркоўка. Ведаеце, не хапае чаго? Паркоўкі. Не хапае паркоўкі. А яны у нас вось тут, не? Roundabouts. Road service. Не, ён не тут. Дарэчы, у нас патрэбнае жытло. Пры гэтым пры ўсім гэта акурат тычыцца не нізкаякаснага, а вось гэтага нізкай плотнасці. Яно называецца, наколькі я памятаю правільна. Гэта у нас будзе цэнтр гораду, ён у нас застанецца з высоткамі. Гэта 100%. Яны будуць тут і вось тут. Па ўсяму гэтаму мястэчку. Тут мы працягнем дарогі яшчэ. Гэта, я спадзяюся, зразумела, так? Таму нам трэба цягнуць наш раён вось у гэты бок. Так, давай сюды. Вось так. Можна не так? А чакай, а навошта? Вось гэтае мне ж трэба, каб яны наадварот тут былі, правда? О! Зараз мы закруцім яе. Вось так. Каб яны не перасекаліся. Так. Занадта не тое. Паузу трэба паставіць, бо зараз я... Добра. І вось так, удалечанне. Ну, няхай вось так будзе. І вось сюди пацягнем звычайную роўную дарогу. Так, і вось тут, мне падаецца, лепш яе аб'яднаць будзе. І вось так. Ой. Не так ужо і добра атрымалася, але лепш, чым было, правда, не? Вось, і тут мы будзем забудоўваць вось гэтымі. Патрабуеце? Вось вам. Як кажуць, не дзякуйце. Так. Все, пабеглі.
О, бачите, всього хапіло їм добре. Happy to leave the city. О, Яна каже, що... Слухайте, 2500 у нас. Прийшла пора ставити коледж, мені подається. Я б хотів його, звісно, поставити ось у гэтій забудові. Так. Знову паузу ставимо. Треба займатися дорогами. Звичайная прямая. Так. Яна у нас тут. Ось тут яна пройде. Ось так ми зробимо. Цікаво, ці сюди увойдуть гэтыя не адміністрацыйныя будынкі, а ось так. Я маю на увазі нейкая школа, камерцыя і гэтак далей. Давайте мы коммерційную зону тут побудуем. Потом мы возьмем колледж. Где наш колледж? Так, ну это мы же глядели уже 100 разов. Это у нас маленечкая школка, правда? Это у нас великая школа. Но докладно не в этом районе ее треба ставить. Так. Small high school. High school так. High school это то, что треба. Питання тільки, куди її поставити. High school. Сюди. Ні, і вона впливає сюди на ВТ будинки. Ось так. Overlapping items. Ось так. Ось так. Это что у нас такое? Это заезд? Вы где-то? Как раз тротуар. Дивно. Так. І побудуємо житло, але житло поки не потребується у нас. Поки житло не потребується, тому ми просто покинемо як ёсць. Я не розумію, чому не... Коли тут заезд у нас, то чому ён ніяк не реагує з гэтым? Не узаемадзейнічае з гэтай дорогою, яка адносіцца да школы. Вось тут выдатна просто приклеілася, бачыце? Уваходы, праходы, ўсё гэта ёсць. Супер, мы уже 4. Парки. Нам на 4 узроўні былі даступныя парки. Гэта я памятаю. Колькі у нас? 4. 4 очки, 8 з'явіліся, супер. Зараз мы ўсё гэтыя парки. Так. Усё укладаемся ў парки. І спартыўныя пляцоўкі ёсць потым. Спачатку парк. Пакуль не хапае, на жаль. Аднаго не хапае, так, аднаго. У нас з'явілася магчымасць пабудаваць публічны транспарт і грамадскі транспарт. Неблагая ідэя, адзіная толькі падтрымка, колькі яна каштуе, адчапіся гэтага 31 000 на месяц. Бляха, мы ў мінусе. Дзякуй Богу, што ў маленечкім мінусе. Так. Ведаеш, што ты, конечно, добра гэта ўсё прыдумляеш з паркамі. Паркі ж таксама каштуюць, не? 1000, 1500, 2, 3, 4. Што гэта такое? Вось гэта дэпо па падтрымцы паркаў на 2. Ой, не, бляха-муха, не можам сабе гэта дазволіць, прыбачце. Офисы потребуются. У нас потребуются офисы. Так, сюда ходи. Ведаешь, вот тут офисы. Там у нас житловая забудова каля школы, а вот тут офисы повинны быть. Это у нас досягнение, добре.
упало досягнення. А тут што ў нас яшчэ з'явілася? Нафту можем здабываць. А ну. Як яна выглядае, гэтая нафта, калі яе мы можам здабываць? А ніяк. Мы не бачым. Так. О! Зоны змяняюцца. Вось, мы можам будавацца на гэтых зонах. Я зразумеў. Бля! О, вось тут мы можам падаваць здабычу. Так. Coal mining. Усё я ведаю, што мы будзем рабіць наступным. Мы будзем здабываць сабе руду і вугаль. Так, знижаем темпы. Знижаем темпы, ідзем сюди, глядзі. Lower end housing. Lower end housing мне не падабаецца, як гучыць, правда? Так. Medium density. Давайте вось тут мы побудуем medium density. А вось тут, вось гэта. Паглядзім, як яно будзе выглядаць, правда? Так, і ўсё. Пакуль што ўсё. Што тут яшчэ у нас ёсць? Дужыя паркі. Абавязкова. Як толькі, як бык адразу. О, а чаму гэта 2500 на месяц, то бок. А ці яно патрабуе, ён маленечкі, бачыце, зусім маленечкі. А ці яно патрабуе на наяўнасці гэтага дэпо? Гэта мы паглядзім, што тут яшчэ. Create city districts. Як-небудзь. Так, security district order personal with. Гэта проста для тых, хто любіць гарады кшталту Нью-Йорку, я так разумею, у якім ёсць і Бронкс, і ўсё астатняе, і, карацей, гэта не пра мяне. Так, о, запрацавала школка наша, так? 85 студентаў з'явілася, добра. Так, wages total. Вай. Колькі ўсяго тут? Ну, мы так нармалёва падраслі, дарэчы. Офісы, яшчэ офісы патрабуюцца. А дзе мы іх рабілі? Прыгадайце мне, калі ласачка, вось тут мы зрабілі офісы. На Гарнет-стрит. На Гарнет-стрит у нас з'явіліся офісы. І яны тут неяк сабе жывуць. Так. Ну, все равно яшчэ трошачкі патрабуюць, правда? Ну, давай, дамо табе гэтых офісаў, вось. Так, і ад нас патрабуецца яшчэ жытло, аднапавярховае, вось гэтае. Low density. Low rent. А ну. А ці яно будзе ўлічваць гэтае? Low rent разам з low density. Хіба што не, паколькі нічога не пачалося, ніякай актыўнасці, то гэта не тое, што ад нас патрабавалася. Так і ёсць. Ось так, пакуль што забудуемся. Так, што ў нас па налогах? По податках. Добра. І гэты падатак у нас зайшоў, то бок 12%, і у нас пакуль што ўсё добра. Гэта добра. Так. Камерцыйная плошча, офісы. 100% трэба паднесці. Хаця 27 усяго мы атрымліваем з іх. Можа быць і не. 5000 усяго. Таму неяк прыйдзецца ось тут трэба паднесці. О, 11.
Жыхары, прабачце, чаму у нас смог, ці што гэта такое? Быць не можа. Мы маленечкі, а смог не можа у нас так. Это дождь. Просто так выглядае. Бум, так, гэта навальніца. Добра. Шматпавярховікі, прыгожыя. Ну, неблага выглядае гарадочак, мне падаецца. Што там у нас з помпаю? Crime scene. Ага, зразумеў. У нас нават злачынства ўжо нейкія адбываюцца. Так, што ў нас па электрычнасці? Пакуль усе добра. Патрабуецца 14, вытвараць 21,2. Добра. Пакуль што мы упісваемся, што ў нас плюс ідзе. О, 3000 плюса, ну ўсё. Ось так, паскараемся і зарабляем грошыкі. Выдатна. Ну што, я лічу, у нас добра атрымліваецца, пакуль што, правда, не? Так, што ў нас тут? Усё яшчэ нікому не патрэбнае? Зжум. Праляцелі як гэтыя, як флэшы. Па дарозе праехались. Цалкам задаволеныя. Недастаткова ім... у них ім недастаткова спартыўных пляцовак, я так разумею. Што яшчэ можа быць у нас тут у якасці забавы? Правда? Нас же ж пакуль што нічога не дадалося новага. Так, што па спартыўных пляцоўках? Па спартыўных пляцоўках, мабыць, вось тут. Давайте паспрабуем. Спартыўныя пляцоўкі, дзе ж яны у нас ёсць? Это не тое, ўсё не тое. І гэта не тое. Пажарная, патрэбныя, дарэчы. Колькі яны нам будуць каштаваць у месяц? 10 000. Ой. Ой-ой-ой-ой. Шмат. У нас нема 10 000. Школкі ўсё зразумела. Пакуль што не. Вось тут можа быць. Гэта мы пабудавалі. Яно працуе неяк. У нас ужо 4000 амаль што жыве тут. Выдатна. Амаль што 5000 прыбытку на месяц. Добра. Пакуль што добра. Я адзінае толькі не разумею, дзе згубіліся спартыўныя пляцоўкі. Ух, і залівае. Навальніца. Так, зноўку у нас просяць low density. Любіць жыхары жыць у сваіх дамах, правда? Трошечки офісаў патрабуюць яшчэ. Ну давай. Пакуль што ўсё выда... І зноўку жытло. Зноўку жытло пайшло ўверх. А чаму змяняецца? Таму што ў нас з'явіўся трафік. Высокія падаткі тыпы налічаць. Трафік акцидент. Navigate to the fire and rescue info view. Вось яно што. Так. Трафік джем. Ну, вось і ўсё. Тыпу мы наблизіліся ўжо да таго, каб
Пашыраць неяк дарогу? Так, паузу пакуль паставім, зараз трэба падумаць, што мы можам зрабіць. Канешне, ад нас патрабуецца, каб мы пабудавалі нашу Fire Station. Пры гэтым нам трэба яшчэ развіваць усё ж такі інфраструктуру, той же самы бізнес, каб быў, рамантаваць дарогі, ну і заняцца, канешне ж, кіраваннем, мануальным кіраваннем гэтых дарогаў. Так, ой-ой-ой, так, у нас дах, алерт, конечно, машинаў. І колькі у нас крыніцаў? Крыніцаў у нас тут не шмат. Можна... тут пабудавалі дом акуратна скрыжаванне. Так. Concord Highway. Так, ну што, можна ў такім выпадку якім чынам гэта зрабіць? Fire Station, то бок пажарнікаў, я будаваць не хачу. Так, потым вось гэта трэба зрабіць зараз, чакайце. Вось так, і ось такі раён з нізкай 4 не, 3 так. Вось, і тут будзе ўсё нізкае, ну вось гэта зелёненькае, што у нас патрабуюць яны заўсёды. Потым мы неяк аб'яднаем гэтыя вуліцы вось з гэтай вуліцы, якая цягнецца ў нас да сметніка. Тут прамысловая зона яна сабе развіваецца неяк. Як паднесці? Мне ведаеце, што зараз патрабуецца вось па іх настрою. У нас не хапае нейкіх забаваў, каб пабавіць ім час. І я нешта не зразумеў, дзе гэта знаходзіцца вось тут. One outdoor recreation, 205. У нас тут завелика яна, так? Ось тут. Яна пераходзіць там, і тут яна перашкаджае. Ось так яна нікому не перашкаджае, але малаахоплівая. Ці варта будаваць яе? Колькі яна каштаваць нам будзе? 4000 на месяц. Шмат, шмат. Office and commercial vehicles and maintenance. Parks the most leisure benefit to visitors. Can be upgraded with next version supply. Ой, не падабаецца мне гэта. Мы толькі ў плюс пайшлі. У нас нават мільёна няма яшчэ, каб мы маглі. 5 outdoor recreation. Цікава. Змяшчаеш на адзін і ўсё вось так мяняецца. Далёка, яна глядзіць па шляхах. Вось яно што. Па адлегласці шляхоў. Бачыце, вось тут усё зелёнае становіцца.
Да не, я тут хочу. Мне тут больше цікавить. Волость, так. Больше насельництва отрымливается, захапливается. Сколько? 2500 на месяц. How delightful. Another letter from our Пляцовка. erstwhile listeners. Пляцовка для гульняў, добра. Што у нас тут? Транспорт джем. Ну, што зробіш з вами, калі вы так Y'all got паводзіце clarinets сабе. and violins, but you got something most music these days ain't. Let me guess. Lineage traced back to the great Haydn himself? Let's see. Што у нас тут з задавольнасцю? Y'all got soul. Oh, Супер. yes. Пабудавалі парк. Дарэчы, вось яно атрымліваецца, што паркі яны падносяць у нас настрой. Walking Distance to Elementary School, супер. Трафік такое сабе і высокія падаткі такое сабе. Нічого, з падаткамі неяк змірыцеся. Так, так, што ж будзе далей? Далей мы будзем расці. Нам трэба 6200. Выдатна. Мне гэта вельмі падабаецца. Супер проста. 4200 насельніцтва, пры гэтым я працягваю расці па 100. Мне не падабаецца, што жыхары заўсёды патрабуюць вось гэтая нізкая запаўняльнасць жытловыя будынкі, вось аднапавярховая гэтая. Каля цментара. Вось. Але, няхай сабе, галоўнае, што мы выйшлі ў плюс, галоўнае, што мы пабудавалі наш першы парк. Вось, нягледзячы на гэта, нават у нас 6000 плюс ідзе. Супер. Вось ці можна засадзіць дрэвы? Асобна, давайте зараз тэрраформінг. Дрэвы. Так, кропс. І гэта не тое. Дрэвы. Ёсць. Давайте вось гэтым зараз і зоймемся. Мы зараз засадзім пальмы. Не, пальмы не хочу. Вы, конечно, прабачце, а штосьці Флорида, Сильвестр пал. Сэнсе, не хочу пальмы. А дзе звычайныя еўрапейскія дрэвы? Тэрраформінг, не тое. Глядзіце, кокосовая пальма, флоридская пальма і... Боже. Ну, це по типу царська фарма і нейка Сильвестр. Блін, а звичайне древо де? Decal props of debris. Не ведаю, що гэта. Це правда? Каб высадить пальму, вы серьезно? Я могу только пальмы тут высаживать? Боже, як гэта выглядае. Яна еўрапейская. Што гэта ўвогуле такое? Ой, так, а можно не... Чакай. А гэта што? Вось так і ўсё. Ой, конечно. Ну добра, давай, пальмы дык пальмы. Няхай сабе яны 100 каштуюць, але яны хаця б дапамогуць нам, магчыма, з экалогіяй. Правда? Мы зараз гэтую ось так. Просто такі зробім нібы плот з пальмаў. Усё. Так.
Вугальны гэты наш завод. Дарэчы, у нас патрабуецца надта шмат ужо камерцыйнай плошчы. Так, нічога, зараз мы ўсё гэта вам дамо. Так, як нам паглядзець, што дзеецца тут. Так, прадукуецца 21,6, прадаецца 4. Пакуль што добра. Што ты хочаш? Гэта ты... Не тое, што я хачу. Я хацеў проста паглядзець, што тут адбываецца у нас. Дзе забруджванне паветра нашае. Так, усё зелёнае. Усё зелёнае, то бок палігону хапае. Адукацыя ніяк не звязаная з гэтым. Ну гэта у нас проста і ёсць забаўкі. Забаўкі, вось яна. Вось тут. Но яно не зменшылася, дарэчы. Дрэвы ніяк не паўплывалі. Што недобра. Як на мой погляд. Добра. Ну, давайте, што тут у нас здарылася ўжо. Трафік інцыдэнт. Разумеў? Добра. Я лічу, што мы паспяхова справіліся з бягучай задачай на гэтае відэа. Бачыце, мы выйшлі ў плюс. Па-першае, гэта вельмі важна было зрабіць. Зараз будзем сашыць за эканомікай гораду вельмі пільна. І не рабіць рэчаў, якія панеслі сабою страты ў нашым раманцы. Так, пабудуем у наступным відэо ўжо камерцыйную зону, трошкі офісаў яны патрабуюць і гэтак далей. Дарэчы, я нават ведаю, дзе камерцыйная зона будзе будавацца. Вось, і ў гэтым раёне трэба будзе, бо не так ужо і далёка, але ўсё ж такі далекавата ехаць ім у краму. Дзе-небудзь тут і зробім. Вось, і будзем далей развіваць, атрымліваць дасягненні нейкія і будаваць, каб наш горад развіваўся і доступ з'яўляўся да выніковых унікальных нават будынкаў, правда? Потым будзем пашыраць яшчэ сваю дабычу. Дарэчы, не забыліся пра дабычу. Вось гэта мы яшчэ будзем рабіць. У нас ёсць доступ да вугаллю. Таму я мяркую, што ў наступным відэа менавіта гэтым мы і займемся. Камерцыя, вугаль, магчыма, нейкія яшчэ рэсурсы, і, канешне, рэгуляванне трафіку, каб менш было здарэнняў. Вось, усё дзеля таго, каб з'явілася магчымасць пашыраць нашу інфраструктуру і больш будынкаў будаваць нашых адукацыйных, напрыклад. Я адукацыю вельмі люблю, гісторыю, адукацыю, ўсё гэта маё. Добра, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі пабачымся вельмі хуценька ў наступных відэа, а пакуль што усім да пабачэння.